Што такое дубляж? Магчыма, шмат хто з вас разумее значэнне гэтага слова, але калі мы паглыбімся крыху больш, то могуць узнікнуць дадатковыя пытанні. Вітаю спадарства, з вами Ягор, і сёння мы паразмаўляем пра дубляж, пра тое, як ён робіцца, чым адрозніваецца ад закадравай агучкі, ці можа існаваць пірацкі дубляж, і што гэтаму перашкаджае. Сядайце ўтульней, бярыце каву ці гарбату, і мы пачынаем. Пачнём з аснов. Што такое дубляж? У тлумачальным слоўніку пішуць, што дубляж гэта замена моўнай часткі гукавога фільма перакладам на іншую мову. Галоўнае тут слова замена. То бок мы цалкам прыбіраем першапачатковы голас героя ў фільме і замяняем яго тым, што трэба нам. І не заўсёды гэтая замена адбываецца на іншую мову. Ці ведалі вы, што ў большасці фільмаў акцёры дублююць самі сябе пасля здымкаў? Гэта робіцца, акром усяго, для павышэння якасці гуку. Не заўсёды на пляцоўцы ёсць магчымасць запісаць голас акцёра так, каб яго было добра чуваць. Часам бывае так, што ў кадры мы бачым аднаго акцёра, але чуем зусім іншага. Гэта таксама можна назваць дубляжом. Такое бывае, калі арыгінальны тэмбр акцёра не пасуе да яго выгляду або персанажу. Напрыклад, у «Зорных войнах» Дарта Вейдера агучвае зусім іншы чалавек, не той, што ў кадры, альбо актор проста кепска гучыць, ці мае акцэнт і недастаткова валодае мовай. Тады яго таксама замяняюць. Мы просим наших богов послать дождь, разогнать хмары, удалага полівання, перамогі ў бітве. На гэтым моманце ўжо становіцца зразумела, чым дубляж адрозніваецца ад закадравай агучкі. Гэта дубляж? Эй! Эй! Прошу, трымайся! Назад! Назад! Цягні назад! А гэта закадравая агучка. Так, а какаін на $500 мільярда, по-вашаму, гэта жарты? Вулічная вартасць. Прабачце, вулічная вартасць. Вы заўсёды кажаце, што перахапілі наркотыкі вулічнай вартасцю 10-20 мільёнаў долараў ці $500 мільярда. Мне заўжды цікава, на каторай вуліцы выбераце свой какаін, бо відавочна не на той, на якой я купляю свой какаін. У першым мы чуем голас арыгінала, у другім не чуем. Усё проста. Ці не? Што насамрэч хаваецца за такім страшным словам дубляж? Агулам стварэння дубляжу можна разбіць на 3 асноўныя этапы: пераклад, агучванне, звядзенне гуку. Пагаворым пра кожны паасобку. Пераклад субцітраў для дубляжу будзе мець свае асаблівасці. Апроч таго, што пераклад агулам гэта даволі цяжкі творчы працэс, падчас якога трэба не згубіць сэнс апавядання, у дубляжы трэба ўлічваць яшчэ некалькі момантаў. Напрыклад, ліп-сінк. Рэпліка ў дубляжы павінна пачынацца і канчацца тады, калі пачынаецца і скончваецца рэпліка ў арыгінале. Таксама трэба дабівацца найбольш дакладнага артыкуляцыйнага супадзення. Гэта значыць, што рухі вуснаў персанажа ў кадры мусяць адпавядаць тэксту ў дубляжы. Даволі часта, асабліва ў афіцыйных студыях, гэтым займаецца асобны чалавек, укладчык тэксту. Ён перапрацоўвае гатовы пераклад такім чынам, каб ён пасаваў для дубляжу. У дубляжы агучванне адрозніваецца тым, што акцёру трэба не толькі патрапіць у вусны героя на экране, але і больш дакладна, яскрава перадаць эмоцыі. У закадры, асабліва двухгалосам, акцёрскай ігры даволі часта амаль няма. Урэшце мы чуем арыгінал і эмоцыі счытваем адтуль. Таксама акцёр дубляжу павінен пераагучыць усе гукі свайго персанажа, нават дыханне, пакрыхцець, паплакаць ці пасмяяцца там, дзе гэта робіць персанаж на экране. Скажу шчыра, часам гэта даволі складана. Паспрабуйце на днях пасмяяцца ў дыктафон так, каб не выйшаў крынж. Тады зразумееце, пра што я. Таксама па ўсім канонам адзін актор агучвае аднаго персанажа. Так, могуць быць выключэнні з нейкімі адзінкавымі рэплікамі, дзе прафесіянал здольны змяніць свой голас да небазнавальнасці і развесці персанажаў. Але сутна застаецца. Адзін голас, адзін герой. Ведаеце, калі ў папярэдніх пытаннях я меў пэўную экспертызу, то ўсё, што тычыцца гуку, мне будзе крыху складана расказаць. Таму пра гэтую частку я распытаю Арсенія. Гэта гукач з Занебела, які ўжо мае досвед у звядзенні як за кадра, гэтак і ў дубляжы. Так, спадарства, гэта Егор, які мантуе гэтае відэа. Размова з Арсенем атрымалася значна большай, чым я планаваў. Мы паразмаўлялі вельмі шмат пра гук, пра бінауральнасць, пра тое, як і колькі часу ён рабіў дубляж для фільма, пра 5.1 фармат і гэтак далей. Тут
Тут я намагаюся пакінуць толькі самае асноўнае, але калі вам цікава было б паслухаць размову цалкам, то ставце лайкі, пішыце каментарыі, калі назбіраецца хаця б 100 лайкаў і некалькі каментарыяў на гэтую тэму, то пастараюся выкласці максімальна поўную нашу размову. Ну альбо ўвогуле запісаць серыю ролікаў пра гук, пра эквалізацыю, кампрэсію і гэтак далей. З кансультацыяй Арсеня, мяркую, у нас атрымаецца нешта вельмі цікавае і карыснае. Карацей, пішыце, што думаеце на гэты конт у каментарыях, ну і глядзіце відэа далей. Вітаю, Арсень. Добрый дзень. Раскажы, ці складанне апрацоўваць гук для дубляжу? Якія павінны быць да яго патрабаванні і колькі часу гэта займае ў параўнанні з закадрам? Першую чаргу для дубляжу, што мы маем дабераў, которые у сваіх дамах, у сваіх пакоях записываюцца на свае мікрафоны. І, вядома ж, гэтыя мікрафоны трэба чысціць, з гэтымі запісамі трэба працаваць. І пасля таго, як гукарэжысёр дубляжу атрымлівае гэтыя запісы, перш за ўсё ён чысціць іх ад уплыву памяшкання, то бок ад рэха, которое паўстае у памяшканні, ад таксама ад клікаў, которые паўстаюць ад рота, ад сліны, ад іншых рэчаў. Пасля таго, як мікрафоны былі пачышчаныя, усе запісы сталі чыстымі ад шумоў, больш-менш гучаць без рэха, такі чысты даберскі запіс на мікрафон. Для дубляжу трэба мікрафоны зраўняць. Гэта не заўсёды робіцца, напрыклад, для таго ж закадра, таму што там няма такой задачы. З большасці, вядома ж, можна. Але для дубляжу абавязкова трэба зраўняць усе мікрафоны, таму што ў кожнага дабера мікрафон розны, у кожнага характар розны, характар памяшкання таксама ўплывае нават пасля рэверба, пасля прыбірання рэверберацыі памяшкання. І вось асабіста я для таго, каб зраўняць усе мікрафоны дабераў у ДНД, вось у сваёй працы з ДНД выкарыстоўваў такі плагін, который згодна з ягонымі наладамі робіць эквалізацыю аўтаматычна і сцішае і паднімае пэўныя частоты згодна з іхняй амплітудай і робіць гэта ў рэчаісным часе аўтаматычна, разумна, згодна з наладамі ягонымі. Такім чынам у мяне атрымаўся прыкладна падобны да сябе запіс на кожны мікрафон. Вядома ж, ідэальна так не зробіш, не дасягнеш ідэалу такім чынам, але, на маю думку, атрымалася больш-менш нядрэнна, улічваючы умовы розных памяшканняў, розных мікрафонаў і гэтак далей. Падсумоўваючы, самай першай задачай будзе пачысціць гук самога мікрафона і кожнага акцёра гучкі умоўна зраўняць, нібы яны запісываліся ўсе на адзін мікрафон. Але ж дубляж, ён крыху не пра гэта. І асноўная задача гэта дабіцца такога жывога гучання, нібы чалавек запісваецца не ў мікрафон, а гучыць вось там, непасрэдна ў тым месцы, дзе ён ёсць. Як ты з гэтым працаваў? Рэалістычнага гучання увогуле у ДНД у фільме я дабіваўся з дапамогай метада бінаўральнасці. Метад бінаўральнасці заключаецца у тым, што ты змяшчаеш крыніцу гуку, будь то запіс з мікрафону ці яшчэ нешта, ты змяшчаеш сігнал у атачэнні рэальным. Я зараз маю на ўвазе не нейкія памяшканні і так далей, а імітацыю акурат чалавечага ўспрымання гуку. Таму што чым адрозніваецца запіс на мікрафон і чалавечае ўспрыманне гуку. Мікрафон мы маем адзін. Вушэй у чалавека 2 штукі. Метад бінаўральнасці імітуе чалавечыя вушы. Чалавечыя вушы маюць таксама свой частотны характар. Аб чым кажуць, напрыклад, тыя ж крывыя ізафанічныя Флетчера Мюнсена, которые паказваюць нелінейнасць чалавечага слыху. То бок пэўныя частоты чалавек адчувае лепей, пэўныя частоты адчувае горш, і пры гэтым у залежнасці ад гучнасці чалавек адчувае розныя частоты па-рознаму. Пры маленькіх гучнасцях, напрыклад, успрыманне чалавечага слыху на нізкія частоты амаль мінімальна. Амаль не ўспрымае чалавек нізкія частоты пры нізкіх гучнасцях, а пры
гучных ситуация изменяется, и низкие частоты становятся для человека больш выраженымі. Вось, гэта таксама ўплывае на ўспрыманне. Таксама пры аддаленні крыніцу гуку ўплывае паглынанне высокіх частот паветрам. То бок высокія частоты маюць менш энергіі, чым нізкія частоты, і з адлегласцю у паветры высокія частоты паглынаюцца, страчаюць сваю энергію і ўспрымаюцца чалавекам горш. Гэта таксама бінаўральны метад улічвае, то бок у сцэнах, дзе персанажы знаходзяцца далёка, яны размаўляюць не толькі на проста нізкіх узроўнях сігнала. Таксама можна пачуць, што знікаюць высокія частоты. Бачыце? І мост не спатрэбіўся. Бачыце? І мост не спатрэбіўся. Я малайчына. Няблага. Далей, праз тое, што чалавек зноў жа мае два вуха, то ідзе скрыжаванасць успрымання, скрыжаванасць слыху. То бок пры змяшчэнні крыніцы гуку ўлева ці ўправа адно вуха пачынае чуць лепей, але другое пачынае чуць горш. Розніца, напрыклад, можна прывесці прымер з розніцай з працай у DAV. Калі ты робіш панараму на 100 ўправа, то цалкам знікае з левага каналу. Але калі мы паставім чалавека перад табой і змясцім яго цалкам управа, то ты не будзеш яго чуць толькі ў правым вуху. Ты будзеш чуць яго ў правым вуху проста мацней, чым у левым вуху. У левым вуху ты будзеш больш чуць памяшканні, адлюстраванні гуку ад сцяны. То бок, каб зрабіць жывы бінаўральны гук з мікрафона, трэба з монасігналу зрабіць стэрэ і кожны канал пры гэтым асобна апрацаваць. Фактычна па-рознаму эквалізаваць. Груба кажучы, так. То бок, калі ты адвёрнуты левым вухам ад крыніцы сігналу, то ў левае вуха прыходзіць менш, напрыклад, тых жа высокіх частот, таму што ты адвёрнуты ад іх, так. А як ты гэта ўсё рабіў? Рукамі ў эквалайзеры ці ёсць нейкі плагін, праграмка, якая гэтую бінаўральнасць робіць? Праз адзін плагін ёсць пэўныя плагіны, которые дазваляюць гэта імітаваць. Я адным з іх скарыстаўся. Змяшчэнне ў прастору адбывалася таксама ў гэтым плагіне. Чаму мне гэты плагін так палюбіўся? Таму што не трэба было карыстацца яшчэ дадатковымі нейкімі вонкавымі плагінамі, нейкімі рэвербамі, нейкімі там дылеямі і гэтак далей. Таму што гэты плагін мае бібліятэку імпульсных адказаў. Імпульсны адказ — гэта, груба кажучы, рэха пэўнага памяшкання, пэўнай прасторы. Там гэта лесвічная клетка, можа быць, пакой, там катэдра вялікая ёсць у фільме, таксама ДНД, вялікі касцёл, таксама там даволі прыгожае трымалася памяшканне. Пасля бінаўральнасці ідзе змяшчэнне ў прасторы, імітацыя гукавой прасторы розных памяшканняў і таксама адкрытых прастораў. Вось, і з дапамогай налад у гэтым плагіне можна імітаваць, напрыклад, вялікасць гэтых памяшканняў, адлегласць слухача ад левай, правай, пярэдняй, задняй сцяны, ад столі і ад падлогі. Слухай, гучыць даволі скрупулёзна. Колькі часу у цябе гэта заняло? Рэалізацыя праекту з пункту гледжання лагістыкі, так сказаць, унутранай, самой лагістыкі праекту, была абсолютна вар'яцкая. Таму што у фільме, ўжо не памятаю дакладную колькасць, каля 80 там сцэн. Я ў Твітары напісаў дакладную колькасць, і там у праекце ў мяне яно ёсць. І так, для кожнай асобнай сцэны я ствараў асобную папку з гукавымі дарожкамі. І з гэтай асобнай папкай я працаваў як з асобнай сцэнай, з асобнымі наладамі плагіна, вось гэтага, который я выкарыстоўваў для бінаўральнасці атачэння. Увогуле я памятаю, як мне цяжка ішло. У пэўны момант я сядзеў над літаральна некалькімі сцэнамі па некалькі дзён. І не таму, што гэта нейкая супер цяжкая праца, дзе ты па мілісекундзе ствараеш гук,
а проста таму, што гэта цяжка маральна. Праект заняў шмат часу, у ім у выніку выйшла каля 500 гукавых дарожак, то бок на кожную сцэну мы маем некалькі актораў да 10, да максімальнай колькасці, калі я не памыляюся. Можа і не да максімальнай, карацей, каля 10 актораў бывае ў сцэне. Бывае, што для аднаго і таго ж актора я магу стварыць 2 дарожкі, таму што 2 розныя задачы на адной і той жа сцэне нават. І такім чынам так, 87 сцэн па некалькі там ад 1 до 10 дабераў у сцэне, у выніку 500 дарожак. Калі я не памыляюся, мне у верасні скінулі ўсё аўдыо. Я у верасні пачаў працу і з перапынкамі, з спробамі, са складанасцямі яна вось скончылася толькі нядаўна. Нядаўна гэта ў жніўні 24-го года, то бок амаль год. Так, у жніўні. Амаль год. Добра, давай падсумуем усё, каб усім было зразумела. Спачатку гукачу трэба атрымаць чысты сігнал з мікрафонаў, без шумоў, рэха і гэтак далей. Потым трэба выраўняць мікрафоны па характару. Всё гэта мы робім, каб стварыць эфект таго, што акцёры записываліся на студыі на адзін мікрафон. У афіцыйным дубляжы такой праблемы няма, і гэтага пункту хутчэй за ўсё таксама. А ўжо потым мы гуляемся з гукам, ствараем бінауральнасць, змяшчаем яго адпаведную прастору. А як гэты апрацаваны гук потым у фільм дадаць? Дакладней, як пазбавіцца арыгінальнай дарожкі. Для афіцыйных студый зразумела, ім адразу дасылаюць гук фільма без арыгіналу. А калі няма такой магчымасці? У неафіцыйным дубляжы выразаецца гук таксама рознымі спосабамі. Ну, чаму таксама? Просто рознымі спосабамі. Ёсць спосабы дастаткова класічныя. Напрыклад, той жа Isotope RX дазваляе, калі не памыляюся, з дапамогай функцыі Music Rebalance прыбраць голас з музыкі, але таксама ён добра прыбірае не з музыкі. Ён не абапіраецца аб нейронку, але ён нейкім чынам разумным усё ж такі працуе, што прыбірае гук з дарожкі. Ёсць таксама метад, цяпер ужо ёсць, вядома ж. Раней такога не было. Цяпер гукарэжысёры радуюцца. Ёсць метад з дапамогай нейронкі, который я выкарыстоўваў, і той жа Ultimate Vocal Remover дазваляе таксама прыбіраць голас з запісу. Які б запіс не быў, то бок з музыкі, проста з кепскага запісу з рознымі шумамі, з запісу з амбіентам, дазваляе выразаць голас і атрымаць або чысты голас, дарожку чыстага голасу, або дарожку чыстага усяго без голасу. І такім метадам я карыстаўся. Я скарыстаўся нейронкай для того, каб выразаць голас і атрымаў чысты фільм без арыгінальнага голасу актораў. Арсень, дзякуй вялікі за размову. Я не ведаю, колькі з нашай 1,5-гадзіннай размовы трапіць потым у ролік. Было вельмі цікава. Все добра, дзякуй. Дзякуй за размову. Толькі што мы высветлілі, што дубляж гэта проста непараўнальна большая колькасць працы у адрозненне ад закадравай агучкі. І вось тут у нас паўстае галоўнае пытанне: ці існуе беларускі дубляж? Так, існуе. Кінаконг рабілі Рататуй, карпарацыю монстраў і яшчэ шэраг дыснеўскіх мультыкаў. Гэта ўсё афіцыйныя беларускія лакалізацыі. Яшчэ нядаўна з'яўленне неафіцыйнага дубляжу было амаль немагчымае. Выразаць голас цалкам з дарожак так, каб не згубіць астатнія гукі, было даволі складана. Так, спадарства, ваш 5.1 гук гэта не панацэя, бо там няма асобнай дарожкі толькі з голасам. Да таго рэха яго будзе чуваць і на іншых каналах. Замяняць толькі цэнтр не варта. Калі я рабіў урыўкі дубляжу, то ўсе фонавыя гукі, такія як шум ветру ці звон мячоў, я шукаў асобна ў інтэрнэце і фактычна пераствараў арыгінальны гук цалкам нанава. У выніку на стварэнне 2-хвіліннага роліку магло сасці гадзіны 4-5. Аднак, як мы высветлілі раней, тэхналогіі развіваюцца і становяцца больш даступнымі. А з дапамогай нейронных сетак, альбо, як некаторыя кажуць, штучнага інтэлекту, мы значна прасунуліся ў гэтым пытанні. Таму сёння з'яўляюцца і неафіцыйныя дубляжы. Напрыклад, на Anibel.net выйшаў паўнавартасны дубляж на фільм «Падзямелле і драконы». Раю да прагляду. Такім чынам мы бачым, што няхай і пытанні непасрэдна замены голасу знікаюць, усё астатняе застаецца. Добры адаптаваны пераклад, якасная агучка, адаптаваны гук. І пад адаптаваным гукам я маю на ўвазе тую вялізную працу, пра якую казаў Арсень,
а не выдаленне арыгінальнага голасу праз нейронку. Каб рабіць гэта прафесійна, трэба грошы. Неафіцыйны дубляж здольны зарабіць на гэтым толькі калі там будзе рэклама казіно ці якой інтэрнэт-крамы. Мы приехали сообщить вам, что наткнулись на большие скидки. Достаточно скачать приложение Озон. Дело официально закрыто. Решили вам сообщить, поскольку вы у них работали. І гэта мы зараз пра рускую мову. Бясспрэчна, добры дубляж лепей за добры закадр. Але пасрэдны дубляж усё адно будзе горшым за пасрэдны закадр, бо апошні даруе вялікую колькасць хібаў. Неадпрацаваныя эмоцыі, адсутнасць ліпсінку, гукачу не трэба ствараць кожную асобную прастору, меншы акцёрскі склад. На маю думку, укладвацца ў дубляж і рабіць толькі яго яшчэ рана. Спачатку трэба нарасціць тэмпы і аб'ёмы закадра. А ён таксама можа быць якасны і прафесійны. Паглядзіце апошнія работы майго роднага гуку, для прыкладу. За крыху больш чым год мы выпусцілі 17 фільмаў. Беларускі неафіцыйны дубляж яшчэ на стадыі эксперыментаў. І гэтыя эксперыменты варта ладзіць, але ў пагоні за якасцю можна згубіць аб'ём і выдаваць па 2-3 фільмы на год. Гэта ў лепшым выпадку. Сфера беларускай агучкі і дубляжу яшчэ не дасягнула тэмпы і аб'ёму нашых суседзяў, але мы развіваемся. Таму я думаю, што ўсё наперадзе. Будуць і навінкі ў кіно, будуць і дубляжы. Хто ведае, можа нейронкі пракачаюцца настолькі, што мы ўжо будзем непатрэбныя, і вы зможаце паглядзець любы фільм Марвел у дубляжы з арыгінальнымі галасамі. Пішыце, дарэчы, што думаеце на гэты конт у каментарыях. Ці заменіць акцёру агучкі штучны інтэлект. З вами быў Ягор, ён жа Камбэх. Яшчэ пачуемся.